Сёння 24 траўня, свята Тройцы. Запрашаем вас на малітоўны перапынак. Чытаем Евангелле паводле Яна, 7 раздзел, вершы з 37 па 52. Таксама 8 раздзел, верш 12. Пра жывую ваду і святло, якое Христос дораць кожнаму чалавеку. Каментар дае грэка-каталіцкі святар отец Ян Майсейчык. А ў апошні вялікі дзень свята Ісус стаяў і ўсклікнуў, кажучы: «Калі хто смагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, як сказана ў Пісанні, у таго ж жывата пацякуць рэкі вады жывое». Гэта сказаў ён пра духа, якога меліся прыняць тыя, якія вераць у яго. Бо не было яшчэ Духа Святога, бо не быў яшчэ Ісус праслаўлены. Многія з натоўпу, пачуўшы гэта слова, казалі: «Ён сапраўды прарок». Другія казалі: «Ён Христос». А іншыя казалі: «Хіба з Галілеі прыйдзе Христос? Ці ж не сказана ў Пісанні, што з насення Давідавага і з Бетлеему, мястэчка, адкуль быў Давід, прыйдзе Христос?» І стаўся дзеля яго падзел у натоўпе. А некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не ўзлажыў на яго рукі. Тады вярнуліся паслугачы да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Паслугачы адказалі: «Ніколі чалавек не гаварыў так, як гэты чалавек». Фарысеі тады адказалі ім: «Няўжо і вы падманутыя? Ці паверыў у яго, хто з начальнікаў ці з фарысеяў? Але гэты натоўп, які не ведае закону, ён пракляты». Кажа ім Нікадэм, адзін з іх, які прыходзіў да яго ўначы: «Няўжо судзіць наш закон чалавека, не выслухаўшы яго спачатку і не даведаўшыся, што ён робіць?» Адказалі і сказалі яму: «Няўжо і ты з Галілеі? Даследуй і пабач, што з Галілеі прарок не паўставаў». Тады ізноў сказаў Ісус да іх, кажучы: «Я святло свету. Хто ідзе за мною, той не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця». Дарагія сябры, слава Ісусу Христу! Сёння мы адзначаем свята сашэсця Святога Духа на апосталаў, якое ў беларускай народнай традыцыі і мове называецца сёмухай, бо мінула роўна 7 тыдняў пасля Вялікання. І сённяшняе святочнае Евангелле, якое вы толькі што мелі ласку чуць, пачынаецца словам пра смагу. «Калі хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е». Христос гаворыць гэта ў юдэйскае свята кучак, па-іхняму Сукот, падчас якога ў Ерусалімскай святыні ўрачыста вылівалі ваду. Народ успамінаў, як Бог даў ваду ў пустыні, і чакаў часу, калі ён ізноў наведае свой народ і абновіць яго. І вось Ісус кажа: «Тое, чаго вы чакаеце, цяпер стаіць перад вамі». Але ён гаворыць не пра звычайную ваду. Евангеліст Ян адразу тлумачыць: «Гэта сказаў ён пра духа, якога мелі атрымаць тыя, што паверылі ў яго». Святы Дух – гэта не проста сіла Божая, і не толькі нейкае рэлігійнае натхненне. Царква верыць, што Святы Дух – гэта сам Бог, трэцяя асоба Найсвяцейшай Тройцы, якая жыве і дзейнічае ў чалавеку. Менавіта Дух Святы робіць веру жывой. Без яго хрысціянства лёгка пераўтвараецца ў звычайную традыцыю, у набор абрадаў, у культурную спадчыну або маральную сістэму. Чалавек можа нават заставацца рэлігійным, але ўнутры ўжо няма жыцця. Як дрэва, якое яшчэ стаіць, але ўжо пачало сохнуць.
Таму Христос і кажа: «Калі хто прагне, Бог не ўваходзіць у сэрца чалавека гвалтам. Ён чакае прагі». Але тут адкрываецца нешта вельмі важнае і вельмі балючае для сучаснага чалавека. Мы часта ўжо амаль не адчуваем сваёй духоўнай смагі. Мы навучыліся хутка заглушаць яе шумам, працай, інфармацыяй, музыкай, пастаяннай занятасцю. Нават рэлігія часам можа стаць спосабам не сустрэцца з жывым Богам, а толькі захаваць звыклую форму. Можна ведаць малітвы і не чакаць Бога. Можна хадзіць у царкву і баяцца, каб Бог сапраўды нешта не змяніў у нашым сэрцы. Аднак Святы Дух прыходзіць менавіта туды, дзе чалавек пачынае разумець: «Я сам сябе напоўніць не магу». І калі чалавек адкрываецца Богу, Дух пачынае паступова перамяняць яго знутры. Царква называе гэта дарамі Святога Духа. Мудрасць, калі чалавек пачынае глядзець на жыццё не толькі вачыма карысці і страху, але вачыма Бога. Розум, калі вера перастае быць толькі звычкай і пачынае адкрывацца як праўда. Рада, калі чалавек пачынае чуць Божы голас сярод уласнага шуму. Моц, калі становіцца магчымым заставацца верным нават у цяжкасці. Веданне, калі чалавек пачынае бачыць, што ў гэтым свеце сапраўды важнае, а што толькі займае месца. Пабожнасць, калі малітва ўжо не здаецца чужым абавязкам, а становіцца дыханнем душы. І страх Божы, не страх пакарання, а страх страціць Бога. Гэта ўсё не тэорыя, гэта сапраўднае ўнутранае жыццё чалавека, у якім дзейнічае Дух Святы. Таму сёмуха – гэта не проста памяць пра падзеі ў Ерусаліме. Гэта свята жывой Божай прысутнасці ў царкве. Бо хрысціянства пачынаецца не з ідэі і нават не з маралі. Яно пачынаецца з таго, што Бог прыходзіць жыць у чалавеку. І таму галоўнае пытанне гэтага Евангелля вельмі простае. Ці яшчэ прагне нашае сэрца жывое вады? Бо чалавек можа мець шмат рэчаў і ўсё ж заставацца ўнутрана спустошаным і бедным. І толькі Дух Святы здольны даць тое, чаго чалавек сам сабе даць не можа. Святло, калі ўсё становіцца цёмным. Мір, калі душа разбітая. Надзею, калі ўжо нічога не хочацца чакаць. І жыццё, якое не памірае. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, придzi владарство Твое, будь воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грахи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вялікі Бог, калі на свет гляджу я, на ўсё, што так цудоўна Ты стварыў, Тваю прысутнасць і Твой голас чую у фарбах кветак і ў дыханні ніў. Вялікі Бог, калі ўзнімаю вочы да неба, дзе такая безліч зор, дзе сонца ўдзень, а месяц зяе ўночы, дзе лады снуе
з найдаўнейшых пор. Тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі Бог. Тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі Бог. Вялікі Бог, калі чытаю кнізе аб тым, як ты свет гэты палюбіў, як да сябе адкінутых наблізіў, як нам збаўленне на крыжы купіў. Вялікі Бог, калі я бачу ў свеце, як нішчаць праўду і святое ўсё, а ты іх церпіш і завеш, прыйдзіце, я дам спакой, я ўсім даю жыццё. Тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі Бог. Тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі Бог. Вялікі Бог, калі ў жыцці дарэшты бываю змучаны, зусім слабы, упаўшага сам за руку бярэш ты і новых сіл даеш для барацьбы. Вялікі Бог, калі мяне паклічаш ад гэтага жыцця ў нябесны свет, калі сваё пакажаш мне аблічча і згіне цемры і пакута свет, тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі Бог. Тады мой дух табе хвалу пяе. Вялікі Бог, вялікі